А мы рушым далей па сцежцы, на якой праз усё 19 стагоддзе беларускія творцы шукалі і знаходзілі Беларусь. Шукалі і знаходзілі яе менавіта такую, якую ім падавалася трэба знайсці. Мы ўжо казалі пра тое, што гэтая сцежка, яна з лёгкай рукі Філаматаў Філарэтаў пры падтрымцы міфа пра Паўлюка Багрыма яна ішла праз сялянскія падворкі, праз сялянскія палі. Хаця, канешне, гістарычная Беларусь і гэтыя землі, на якіх яна была, і гісторыя беларуская, яна ведала і магнатаў, і рыцараў, і ваяроў, і гарадское жыццё. Але так здарылася, што тыя інтэлектуалы, якія пачыналі, яны менавіта адрасаваліся да сялян. Найперш таму, што яны былі носьбітамі беларускай мовы. Па-другое, таму, што ў гэтых творцаў не было ніякіх інструментаў, каб беларускую мову рабіць мовай горадаў. Была мара, але не было інструментаў. І яны стваралі гэты канцэпт, гэты канструкт, у тых умовах, якія мелі. І напрыканцы 19 стагоддзя у гэтую гісторыю, у гэты аўтарскі калектыў прыходзіць першая магутная зорка, прыходзіць Францішак Багушевіч. Нашая гутарка сёння называецца «Кушлянскі схоў». Францішак Багушевіч вызначае класічны беларускі фармат. Сам Багушевіч з дробнай шляхты пацверджанай, так, таму што беларуская шляхта – гэта асобны сюжэт, асабліва пасля таго, як ім трэба было прымаць новыя законы, даказваць сваё паходжанне. Мы ведаем гісторыю пра Луцевічаў і іх пацверджання шляхецкага паходжання. У Багушевіча, у Францішка ўсё з гэтым было добра. Бацька жыў з зямлі, яны здавалі нешта арандатарам, а нехта з продкаў служыў у войску, то бок гэта такая, абсалютна не сялянская па сваім менталітэце і па сваім ладзе жыцця сям'я. Францішак Багушевіч мае добрую, як на той час, адукацыю. Ён вучыцца ў Віленскай гімназіі, потым паступае ў Пецярбургскі універсітэт, што, праўда, 2 месяцы там правучыўшыся быў адлічаны за ўдзел у студэнцкіх хваляваннях. Потым у ЦІВІ Багушевіча будзе Нежанскі юрыдычны ліцэй. У Расійскай імперыі было 3 такіх навучальных установы: Адэскі юрыдычны ліцэй, Нежанскі юрыдычны ліцэй і Яраслаўскі юрыдычны ліцэй. І ў 2 з іх навучаліся беларускія класікі. У Нежане Багушевіч, у Яраславле Богданович. Гэта вельмі сур'ёзныя навучальныя установы, якія давалі вельмі добрую, грунтоўную акадэмічную адукацыю. І плюс у Нежане было вельмі такая ще традыцыйная увага да мастацтва слова, бо Нежанскі юрыдычны ліцэй скончыў таксама Гоголь. І, канешне, вось гэтая манера выражацца праз слова, яна атрымала такую добрую падтрымку ў гэтых навучальных установах, дзе Багушевіч атрымліваў адукацыю. А потым пачынаецца судовая юрыдычная практыка. Багушевіч працуе ў судах, працуе ў Чарнігаве, ў Вільні, ў Львове. Віленскі ягоны адрас і дом, дзе ён працаваў, ён існуе і сёння. А судовая практыка гэтаксама, як у Ігнацыя Ляскоўска, у Ігнацыя Яцкоўска, які стварыў міф пра Паўлюка Багрыма, гэта ж заўсёды магчымасць далучыцца да народнага жыцця, таму што гэта людзі, якія непасрэдна знаходзяцца ўнутры менавіта
праблемаў, так? Калі Чачот, Міцкевіч, Зан маглі яшчэ як бы шчыра ствараць рамантычны канструкт пра беларускі народ, то ўжо і Яцкоўскі, і Багушевіч, яны як бы бачылі гэтае жыццё абсалютна не ў рамантычнай сваёй, у нерамантычным выглядзе. Яны непасрэдна сутыкаліся з ім, прычым у такім крымінальным ракурсе, таму што займаліся судовай працай. І таму, канешне, гэтыя погляды Багушевіча на Беларусь, яны значна больш глыбокія, значна больш сур'ёзныя, і задачы яго іншыя. Ён ужо не шукае магчымасці далучыцца да забранага краю, аднавіць страчаную мару, рамантычна ўздыхнуць па ідэальным свеце, які застаўся недзе там у мінулым, альбо знаходзяцца ў наваградскіх лясах і на беразе легендарных азёраў. Не, ён ужо пачынае думаць аб тым, як пабудаваць Беларусь уяўную, як атрымаць, якімі шляхамі ісці да людзей з канкрэтнымі прапановамі. Тым больш, што ў 1863-64 годзе дзейнічае ў паўстаннях, гэта ўсё праз яго праходзіць, это ўсё адбываецца як бы праз гісторыю ягоную асабістую, праз гісторыю ягонай сям'і. Бок гэта ўжо не мара, а гэта ўжо падрыхтоўка да справаў, хіба што Багушевіч яшчэ не ведае насамрэч, як гэта рабіць. І паколькі ў іх усіх, у стваральнікаў Беларусі быў толькі адзін аргумент – мова. Толькі адзін аргумент, праз які можна было дагрукацца наогул да будучыні. Адзін і толькі аргумент, які наогул іхныя пошукі рабіў існымі, так? Ён як бы даваў магчымасць што-небудзь шукаць. То і Багушевіч ідзе найперш праз мову, але ідзе ён не да насельніцтва гарадскога, а зноў жа да насельніцтва простага. Як і ягоныя папярэднікі, ён вымушаны выкарыстоўваць на гэтым шляху містыфікацыю. Францішак Багушевіч таксама прыходзіць да сваіх чытачоў не як судовы выканаўца Францішак Багушевіч, не як прадстаўнік шляхецкай сям'і і не як чалавек, які скончыў некалькі прэстыжных навучальных устаноў. Ён прыходзіць да іх спачатку як Мацей Бурачок у зборніку «Дудка беларуская», а потым як Сымон Рэўка з-пад Барысава у зборніку «Смык беларускі». Дарэчы, заўважце і яшчэ адзін момант, яшчэ адну цікавую прыемнасць. Юльян Ляскоўскі выдае зборнік «Беларускі бандурыст». Багушевіч выдае «Дудку беларускую» і «Смык беларускі». І мы паглядзім, што яшчэ некалькі дзесяткаў гадоў музычныя назвы зборнікаў будуць такімі традыцыйнымі для нашых культурнікаў. І першы, хто гэта перарве, будзе, здаецца, Канстанцыя Буйло толькі. Так вось, «Дудка беларуская», «Смык беларускі», і ў «Дудцы беларускай» непасрэдна. І прамаўляюцца гэтыя словы, якія цяпер, бывае, у нас пішуць нават на асфальце. Я зачытаю гэты урывак з прадмовы за подпісам Мацея Бурачка, з якой звяртаецца да сваіх чытачоў аўтар. Ці ж ужо нам, канешне, толькі на чужой мове чытаць і пісаць можна? Яно добра, а нават і трэба знаць суседскую мову, але найперш трэба знаць сваю. Перадумаўшы ўсё гэта, я, братцы, адважыўся напісаць для вас сякія-такія вершыкі. Хто іх спадабае, таму дзякуй. А хто падумае лепш і больш напісаць, таму чэсць вечная і ад жывых людзей, і ад бацькавых касцей. А пісаць ёсць шмат чаго. Спрадвеку, як наша зямелька з Літвой злучылася, як і з Польшай з'ядналася добравольна, дык усе яе Беларусяй звалі, і не дарма ж гэта.
не вялікая, не малая, не чырвоная, не чорная яна была, а белая, чыстая, нікога не біла, не падбівала, толькі баранілася. Шмат было такіх народаў, што страцілі найперш мову сваю, так як той чалавек прад скананнем, которому мову займе, а потым і зусім замёрлі. Не пакідайце ж мовы нашай беларускай, каб не ўмёрлі. Пазнаюць людзей ці па гаворцы, ці па адзежы, хто якую носе. Отож гаворка, язык і ёсць адзежа душы. Нават у гэтым урыўку, у вельмі такой ёмістай прадмове Мацея Бурачка, ужо пачынае афармляцца гэты будучы беларускі канструкт. Яшчэ Чачот і Міцкевіч, яны яшчэ не ведалі, як гэту зямлю назваць, то Літвой, ці то там Польшай, ці то там русінскай мовай яны называлі тую мову, якую вывучалі. Так, яшчэ, канешне, няма гэтай ідэі у Яцкоўска і Ляскоўска у вершы прыдуманага паэта, а тут у Багушевіча ўжо пачынаецца афармленне міфа. Па-першае, ён публічна, занатаваўшы ў прадмове, прынцыпова абірае назву Беларусь і дае ёй тлумачэнне. Гэта, канешне, Францішак Багушевіч прыдумвае, што Беларусь называецца белай, таму што, значыцца, нікога не біла, не падбівала, толькі баранілася, хаця, сказаць па праўдзе, рознае было. І Францішак Багушевіч тут, канешне, выбірае сваё бачанне, якой будзе тая Беларусь, да якой ён будзе клікаць людзей. Па-другое, глядзіце, ён у гэтай прадмове заклікае людзей далучацца. Ён не проста кажа, вось я твой паэт, беларускі народзе. Ён заклікае людзей далучацца, ён заклікае людзей таксама ствараць разам з ім. Хто піша, хто там спрабуе, давайце будзем гэта рабіць разам. То бок Багушевіч падключае да гэтага міфа, да гэтага аўтарскага калектыву, ён кліча ўсіх валанцёраў, хто мог бы далучыцца. І па-трэцяе, канешне, менавіта Багушевіч у гэтай прадмове сцвярджае вось гэтую цагліну, беларускую мову, на якую абапіраліся і ўсе да яго, бо больш няма на што. Ён, канешне, кладзе яе пад галоўны кут, і ён кажа, не забывайце ж мовы нашай беларускай, каб не ўмёрлі. Гэта напісана напрыканцы 19 стагоддзя. Літаральна учора я бачыла допіс пра тое, што столькі народаў так і не пабудавалі свой нацыянальны праект, столькі народаў зніклі з мапы зямной, а мы ж усё ж такі існуем. Гэта Багушевічава ідэя, Багушевічава думка, Багушевічава надзея, якая насамрэч абсалютна ў тым жа вербальным выглядзе жыве яшчэ і па сёння. Усё тое, што заклаў Багушевіч, яно так і жыве у беларускім дыскурсе. Сам па сабе Багушевіч, бо прыйшоў ён у літаратуру як Мацей Бурачок і Сымон Рэўка з-пад Барысава, гэта ж як бы проста аватарка. Гэта не ўвесь Багушевіч. Увесь Багушевіч, канешне, значна шырэй. І мог бы прыдумаць гэты праект значна з больш шырокімі межамі. І нават ён і выказваўся ў вершах сваіх шырэй, чым вось гэтая беларуская тэматыка. Вось прыкладам вершык Багушевіча з аднаго са зборнікаў, які будзе не надта такім звычайным для тых, хто спасцігае гэтага паэта праз там паэму «Кепска будзе», альбо ягоную такую грамадзянскую лірыку. Вось глядзіце, як ён прамаўляецца, калі ён не думае пра Беларусь, а калі ён проста выказваецца як паэт. Дагарае рэшта вецця у пячурцы ў хаце, і гаворыць нешта ў сэрцы, так і з табой, браце. Тут другія палымнелі, вогнішчы свяцілі, людзі ўсе на іх глядзелі, свой агонь палілі, гасне ўжо святло ў змроку, прысак датлявая, ноч сюдзёная навокал,
попел остывая, не зазяя огонь болей, весело и бурно, як и твой юнацкий голос лиры однострунной. Наогул, калі беларускія паэты тых часоў дазвалялі сабе не думаць пра цяжкі лёс радзімы, дазвалялі сабе быць сабой, яны, канешне, адыходзілі і ад прымітыўнай, свядома прымітыўнай, стылізацыі, і ад фальклорных напеваў, так? І ад нейкіх рытуальных выразаў, якія абавязкова мусяць быць у такой паэзіі, якая будуе нацыянальны міф. І бывае вельмі шкада таго, што зноў жа яны не напісалі, бо былі аўтарамі нацыянальнага канструкту, бо яны адчувалі сваё пакліканне вось да гэтай менавіта справы. Яшчэ пройдзе немала гадоў, пакуль беларускі паэт перастане адчуваць сябе прарокам, пакуль ён перастане адчуваць сябе чалавекам, які стварае, які піша легенду, які піша сваю краіну, пакуль ён проста будзе выказвацца пра сваё жыццё, бо яны ж таксама жывуць жыццём, у іх здараюцца звычайныя чалавечыя рэчы, яны асэнсоўваюць жыццё не толькі ў нацыянальных канструктах, яны асэнсоўваюць яго ва ўсім багацці, але пісаць яны мусяць пра старонку родную, якую увязнілі, якая церпіць, якая трывае і якая мусіць ператрываць. Мы не можам нічога патрабаваць ад іх, і мы разумеем, што гэта ўсё, канешне, абумоўлена той сітуацыі, в якой яны жылі, але гэта ўсё накладае свой адбітак і на той тэкст пра Беларусь, які яны пісалі, на тое увасабленне Беларусі, якое яны потым перадавалі у спадчыну наступным паэтам. І мы, канешне, бачым нават на ўзроўні словаў, Янка Купала выдае першы зборнік, і ён яго называе «Жалейка». Бандура была, дудка была, смык быў, цяпер жалейка, значыцца. А яшчэ скрыпка была у цёткі. Все музычныя інструменты перабралі, быццам бы зборнік па-іншаму назваць нельга. Літаратура зараз прынята казаць, што это нелінейны працэс, яна развіваецца нелінейна, але мне падаецца, што і ад лінейнасці мы таксама нікуды не сыходзім. Ёсць папярэднікі, ёсць тыя, хто прыходзіць за імі, і хочаш ці не хочаш, але традыцыя перадаецца, існуюць нейкія такія прабітыя, прагавораныя словы, існуе нейкі набор метафор, набор нейкіх параўнанняў, існуе сістэма жанравая, у якую ты хочаш впісацца, каб быць такім маркіраваным, што ты менавіта беларускі паэт. І Багушевіч сярод тых, хто ствараў гэтую даволі жорсткую сістэму. І ягоным наступнікам яна перадалася менавіта ў такім выглядзе, што беларускі паэт, той, хто прамаўляе беларускае слова, гэта чалавек, які найперш арыентуецца на сялянскую аудыторыю, які адмаўляе сабе ў сваёй складанасці, які адмаўляецца ад свайго, скажам так, сацыяльнага кола і сыходзяць туды, у гэтую гушчу народную. І ён вымушаны, гэта такі выбар свядомы, але вымушаны быць прасцей, чым ён ёсць на самой справе, менавіта таму, што ў яго ёсць задача, у яго ёсць мэта. Ён будуе радзіму, ён будуе тую зямлю, да якой ён хацеў бы належаць. Каля Кушлянаў, месца, дзе быў Багушевіча маёнтак, дзе ён праводзіў апошнія гады, быў валун. Каля гэтага валуна сустракаўся Багушевіч з тымі людзьмі, якіх ён па розных прычынах не вёў дом.
бо заўсёды творцы беларускія, яны, канешне, перыядычна вымушаны впадаць у партызаншчыну, не без гэтага. І ні Філамат і Філарэт, ні Яцкоўскі з Ляскоўскім яны не пазбеглі гэтага як бы партызанскай тэмы, гэтаксама і Багушевіч. І вось пад гэтым валуном каля Кушлянаў у яго быў схоў, пад ім ён хаваў свае рукапісы, тыя, якія не мог трымаць дома. І, канешне, не пра ўсе рукапісы з гэтага схову мы сёння ведаем. Зноў жа ўзнікае гэта векавечная беларуская тэма пра тыя тэксты, якія маглі б быць, але якіх няма. Мы можам уявіць сабе, што там было напісана. Мы можам уявіць, у якой стылістыцы гэта было напісана. Мы можам нават аднавіць праз нейкую містыфікацыю, праз нейкую стылізацыю гэтыя тэксты. Мы іх разумеем. Мы проста, што іх не маем. І вось гэтая тэма працягваецца ад самых Філаматаў і Філарэтаў заўсёды побач з існай Беларусю, побач з Беларусю, якую мы можам патрогаць рукамі, заўсёды побач з ёю існуе патаемная, зніклая, але вельмі-вельмі добра нам зразумелая тая Беларусь, якой нібыта няма, але якая вельмі выразна ў гэтым сюжэце прысутнічае. Вялікі той творца, які прыдумаў для нас такі шыкоўны постмадэрнісцкі сюжэтны ход. Thank you.